Доброго ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Кася, я не зразумеў, навошта ты принесла сюды усе гэтыя рэчы? Збіраешся наладзіць модны паказ восеньскіх мадэляў? А што? Можна і паказ наладзіць, але спачатку я просто павіншую вас са святам. З якім? Хочаш сказаць, у цёплага адзення ёсць сваё свята? Ніколі пра такое не чула. Не чулі яны. Што б вы ўвогуле без мяне рабілі? Менавіта сёння адзначаецца дзень успамінаў пра цёплае адзенне. Але навошта пра яго сёння ўспамінаць? Яшчэ не так холадна, каб пераапранацца. Сапраўды, надвор'е яшчэ не вельмі халоднае. Ну, якія вы някемлівыя. Няўжо не зразумела? Пакуль не трэба апранацца вельмі цёпла, варта ўзгадаць, ці не згубілі вы ўзімку, напрыклад, адну рукавічку. Ой, здаецца, я згубіла, але дакладна не памятаю. Во-во, зараз самы час адшукаць свае цёплыя куртачкі, шалікі, шапкі, рукавічкі і паглядзець, ці не з'явіліся на іх дзіркі, ці чыстыя яны. Гучыць лагічна, а то і стане холадна і прыйдзецца мерзнуць, калі цёплае адзенне будзе не ў парадку. Шчыра кажучы, так не хочацца развітвацца з цёплым надвор'ем. Нічога страшнага. Затое можна ўспомніць, якое ў нас ёсць прыгожае зімовае адзенне. Яму, між іншым, было сумна столькі часу правесці ў шафе. Сапраўды. Ой, а я попрошу маму, каб яна звязала мне новенькую шапочку і шалік з рукавічкамі. І якога яны будуць колеру? Разнакаляровыя, як вясёлка. Здорава! А ўзімку, калі ўсё вакол белае, ты, Варачка, будзеш выглядаць як маленькая вясёлка. І я хачу такі камплект. Я попрошу маму, яна і для цябе звяжа. Тады і для мяне, калі ласка. Дамовіліся і будзем гуляць цэлай вясёлкавай кампаніяй. Бачыце, пра якое важнае свята я вам сёння нагадала. Дзякуй, Кася. Тады хуценька зрабіце што-небудзь для мяне. А што б ты хацела, Кася? Як што? Вядома, паглядзець разам з вамі і ўсімі сябрамі цікавы ранішні мульцік. Ну, гэта проста. Уключаем мультфільм, сябры. Дзяўчынкі, а які транспарт вам больш за ўсё падабаецца? Мне метро. У нас такія прыгожыя станцыі. Усе розныя, цікавыя. А я не вельмі люблю спускацца пад зямлю, толькі калі трэба хутка дабрацца куды-небудзь. Сапраўды, метро вельмі хуткі від транспарту. А я люблю глядзець у акенца. Мне падабаецца назіраць за дамамі, машынамі. У метро нічога гэтага не ўбачыш. Так што я выбіраю тралейбусы, аўтобусы і трамваі. А чаму ты пытаешься, Лесік? Таму што я запрашаю вас пракаціцца на самым незвычайным транспарце ў свеце. О, падарожжа! Здорава! Толькі ты памятаеш, разумнік, я хачу назіраць за наваколлем. Памятаю, памятаю. Таму запрашаю вас наведаць італьянскую Венецыю. Гэта горад, які стаіць на вадзе. Які там можа быць транспарт, калі паўсюль вада? Вядома, водны, Кася. Для экскурсій звычайна выкарыстоўваюць гандолы, аднавёславыя лодкі, якія даўно сталі сімвалам горада. Пра гандолы я чула, але мясцовым жыхарам трэба не экскурсіі праводзіць, а дабірацца па справах. Правільна, Вара. Менавіта таму яны і выбіраюць лодкі трагета. Дык гэта ж гандолы. Сапраўды, Кася, знешне лодкі практычна не адрозніваюцца ад гандол, але кіруюць імі адразу два гандальеры. Цікава, калі трагета грамадскі транспарт, лодкі павінны хадзіць па раскладзе. А вось і не. Раскладу іх няма. Трагета адпраўляецца па меры запаўнення, а знайсці іх можна па спецыяльных жоўтых паказальніках. Я б з задавальненнем пракацілася ў трагета. Ой, сядзіш сабе, глядзіш навокал. Глядзець, вядома, можна, але часцей за ўсё пасажыры перапраўляюцца стоячы, бо паездка займае мала часу. Дзіўны транспарт, нічога не скажаш. Магчыма, і дзіўны, але неабходны. Трагета проста не маглі не з'явіцца ў Венецыі. Амаль на ўвесь 4-кіламетровы Гранд-канал
до 1854 года был усяго один мост, рэальта. Атрымліваецца, перапраўляцца на другі бераг без лодак было вельмі нязручна. Так, Кася, а зараз я прапаную перасесці з трагета на табаган. Гэта таксама лодка. Ідзі, на ёй можна пракаціцца. Табаганы, плеценыя сані на драўляных палазах, былі асноўным сродкам перамяшчэння жыхароў вулканічнага вострава Мадейра ў Партугаліі. Людзі спускаліся на іх з высокіх узгоркаў у сталіцу, горад Фуншал. Ой, табаган нагадвае знаёмыя нам санкі. На якіх лепш каціцца ўніз, а не цягнуць у горку. Няўжо ў Партугаліі і зараз карыстаюцца такім грамадскім транспартам? Сёння гэта хутчэй забава для турыстаў. Згодна традыцыі, табаганамі кіруюць мужчыны, апранутыя ў белыя касцюмы, саламяныя капелюшы і чаравікі з гумовымі падэшвамі. Сані, якія ездзяць без снегу, ну дзівосы. Але я прапаную ехаць далей. На якім транспарце? Па вадзе мы ўжо пракаціліся, па зямлі таксама. Прапаную падняцца ў паветра. Прапануеш перасесці на самалёт ці верталёт? Не, Вара, мы ж выбіраем толькі незвычайны транспарт. Незвычайны, але бяспечны. Не забывайся на гэта, разумнік. Добра, добра. Канатная дарога паміж Манхэттенам і востравам Рузвельта ў Амерыцы абсалютна бяспечная. Яна працуе з 1976 года. За гэты час ёй скарысталася больш за 26 мільёнаў пасажыраў. Ой, паветраны транспарт, як здорава. Менавіта так. З дапамогай канатнай дарогі улады планавалі часова звязаць два астравы, пакуль паміж імі не пабудавалі метро. Аднак жыхарам Нью-Йорка так спадабалася ездзіць па паветры, што дарога дзейнічае да гэтага часу. Яшчэ б не спадабалася. Якія краявіды адкрываюцца з вышыні. Прычым, каб пракаціцца і сфатаграфаваць з вышыні небаскробы, нават не трэба купляць асобны білет. Падыдзе і звычайны, па якім праходзіць у метро. Які разнастайны і цікавы аказваецца грамадскі транспарт. Але, думаю, нам ужо час вяртацца. Кася, ты напалохалася на канатнай дарозе? Нічога я не напалохалася. Просто ўжо час вяртацца і ўключаць чарговы ранішні мультфільм. Добра, глядзім мульцік. Дзяўчынкі, вы не ведаеце, сёння будзе дождж? Я не ведаю. А якая розніца, разумнік? Баіся прамокнуць? Вазьмі з сабой парасон. Ды не баюся я. Наадварот, хацеў бы, каб сёння пайшоў дождж. А навошта ён табе? Буду вывучаць дажджавыя кроплі. Кроплі? А што ў іх цікавага? Вада ды вада. А вось тут ты памыляешся, Кася. У сярэдзіне кожнай кроплі ёсць малюсенькая дамешка. Гэта што, напрыклад? Частинка солі ці сажы, зярнятка ці пылінка. Ого! А навошта гэтыя дамешкі забіраюцца ў кроплі? Кася, усё адбываецца наадварот. Частинкі неабходныя для з'яўлення дажджавой кроплі. Хочаш сказаць, Лесік, без іх не было б дажджу? Менавіта так, Вара. Справа ў тым, што вадзяная пара сама па сабе не можа збірацца ў кроплі. І без дамешак яна б так і заставалася парай далёка над зямлёй. Жах які! Значыць, калі кроплям не будзе хапаць дамешак, перастануць ісці дажджы? І атрымаецца, з нашай планеты адна вялікая бязводная пустыня. Кася, не хвалюйся. У атмасферы зямлі дастаткова пылінак і іншых мікраскапічных дамешак. Так што дажджамі мы забяспечаны. Фух, напалохаў разумнік. Супакойся, Кася. Як тут супакоіцца? Я за расліны перажываю, за жывёл і птушак. Здорава, што ў цябе такое чулае сэрца, Кася. А ты мне зубы не загаворвай, разумнік, а выпраўляй сваю памылку. Расказваць такія жахі з раніцы. Як мне яе выпраўляць? Думаю, Лесік, табе трэба ўключыць яшчэ адзін мульцік. Малайчына, Варачка, здагадалася. Дзякуй за падказку, Вара. Мультфільм, сябры.
А зараз час развітвацца, бо ўсім трэба бегчы па справах. Сябры, няхай ваш дзень пройдзе цудоўна. Карысна, паспяхова. А самое галоўнае весело. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не проспите!